Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. А маім суразмоўцам сёння будзе чалавек, дзякуючы якому ў свой час мы годна адсвяткавалі БНР-100, заснавальнік і кіраўнік крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай», беларус спадар Павел. Добрый день, Павел. Прывітанне. «Сымбаль-бай» канчаткова спыніў сваю працу. Наколькі нечаканым стало такое развіццё падзей? Ведаеце, заўжды чакаеш лепшага. То бок, калі да нас прыйшлі 30 студзеня, да гэтага ішлі да ўсіх. Там мой модны кут, там крамы ў рэгіёнах, князь Вітаўт. І мы, я спадзяваўся, да нас жа прыходзілі летам, зачынілі краму, там наклалі шмат розных штрафаў. Типа, што мы былі першымі, а зараз ідуць да ўсіх. І я так думаў, што, можа, не прыйдуць, а можа прыйдуць, до конца не было разумення, но калі шчыра, я не ведаў і не верыў, што павінны, таму што спадзяваўся, што мы былі першымі, а далей просто хваля расцягнулася. І таму зразумела, што гэта было нечаканасцю, тым больш, што гэта была субота. У нас гэта быў такі скарочаны працоўны дзень, то бок супрацоўнікі былі, але пасля таго, як мы зачынілі фізічную краму, фактычна супрацоўнікі займаліся тым, што апрацоўвалі онлайн-замовы, там паштовую дастаўку, кур'ерскую дастаўку, і фізічна крама не працавала, яна была зачыненая, і там толькі прыходзілі, працавалі супрацоўнікі, фактычна як офіс мы выкарыстоўвалі. І пагрукаліся, прыйшлі там каля 10 чалавек, былі 2 дзяўчыны на офісе, і сказалі, як яны кажуць, што прыйшло паведамленне, што тут а-ля ананімка, як звычайна, у нас не першы раз такое было, што вядзецца незаконная камерцыйная дзейнасць, прыйшлі разабрацца, і замест таго, каб разабрацца ці там выклікаць кіраўніцтва, яны просто пачалі ўсё перапісваць, лічыць, і нягледзячы на тое, што прыехала яшчэ 2 супрацоўніка, у выніку яны забралі ўвесь тавар, усе рэчы, яшчэ і 4 супрацоўнікаў на суткі. Таму для мяне гэта было зразумела, што нечаканасцю, што яно так будзе, бо мы прывыклі, што яны прыходзілі, нешта патрабавалі, складалі пратаколы, але каб усё забіраць і яшчэ і 4 людзей, то, канешне, гэтага ніхто не чакаў. Павел, я, можа быць, яшчэ глыбей у гісторыю капну, просто каб зразумець настроі. Памятаеш, калі там на пачатку лета мы там размаўлялі з табой, што зараз ввогуле ці выдаваць кнігу «Беларуская нацыянальная ідэя», таму што зараз так імкліва ўсё змяняецца, такі народны нейкі такі уздым, што, можа быць, ужо і сэнсу няма, але вырашылі выдаць. І калі мы тады гаварылі пра народны ўздым, пра як мяняецца, зараз увогуле тут усё зменіцца, нацыянальная ідэя неяк уже ёсць, што тут людзям расказваць. Да, сфармулюецца, людзі з ёй уже наперад падымуць, што тут нам гэта? Ці чакаў ты, што так яно сапраўды далей будзе развівацца? Тады сапраўды была такая эйфарія, што мы са сваім прадуктам ужо будзем неактуальнымі, таму што ўсё змянілася, ўсё стало цудоўна, мы ўжо вось-вось будзем жыць у светлай краіне шчаслівай будучыні. І сапраўды падавалася, што яна будзе неактуальнай, але падзеі, якія развіваліся далей і развіваюцца зараз, фактычна гэта перакананне адмянілі, і кніжка стала такім падручнікам, можа быць, па натхненню, падручнікам па пошуку свежых думак і добрых ідэй для людзей, якія ўсё адно
працягваюць нешта рабіць, змагацца, і фактычна это такая база ведаў, вялікая база ведаў. І калі шчыра, калі мы ўжо запусцілі тыраж, выпусцілі тыраж, то у мяне быў план і мара, што мы там за 2-3 месяцы рэалізуем увесь тыраж. Але гэта было такое ідэя максімум. І я не чакаў, што сапраўды пры даволі нетанным кошце кнігі 45 рублёў, што фактычна увесь тыраж разыдзецца. Ён у нас засталося каля 30 асобнікаў і увесь бы разышоўся, але частку тыража каля 100 кніг якраз такі, якія вось апошнія заставаліся і забралі з усёй прадукцыі, калі вось 30 студзеня да нас прыйшла праверка. Таму яны ёсць, але недзе ў адным з кабінетаў аднаго з раусаў горада Мінска. А так сапраўды увесь тыраж разышоўся, і для мяне гэта было ў тым ліку нечаканасцю, прыемнай нечаканасцю. Зараз вот уяві сабе такую карціну ідэальную. Заходзіш ты раптам вот у РУС, у абедзены перапынак, а там усе супрацоўнікі сядзяць і чытаюць кнігу «Нацыянальная ідэя», усе з кубачкамі ад Цымбальбая, каву п'юць, і на сценах вісяць календары. Да, і яшчэ і ў цішотках «Псіхоз», якіх таксама 419 штук да гэтага часу незразумела дзе і незразумела у якім стане знаходзіцца, таму што мы пасля той гісторыі прайшлі суд, выплацілі штрафы, і пасля яшчэ нейкую праверку там складу тканіны, матэрыялаў рабілі, але фактычна справа скончылася, і да гэтага часу нам іх не вярнулі. Я размаўляў з кіраўніком РАУСа Савецкага раёна, ён сказаў, што мы приобщили к делу, і колькі яны будуць ляжаць приобщеныя к делу, невядома. Да, приобщили, глядзі, можа, к телу приобщили там якому-нибудь. Сергей піша: вы малайцы, з вас і іншых патрыётаў пачалося абуджэнне. Галіна Пелеон: шчырае прывітанне Паўлу, ўсё будзе добра, перамога раней ці пазней будзе за намі. Але, Павел, усё ж такі, ну вот ёсць там прэтэнзіі у, не ведаю там у каго там, Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, да, скажем, крамы Цымбальбай, можа там у падаткавых, але да, вот паставілі ў такія ўмовы. Сапраўды вот зачыніць краму гэта вымушаная мера і канчатковая. То есть вас уже сказали так: ачысціце памяшчэнне. Не, ситуация не так была. Фактычна арендаваць памяшканне на Машэрава 18 мы маглі і далей, таму што ва ўладальніках гэтага памяшкання ніякіх да нас прэтэнзій не было. Але сітуацыя ў тым, што мы не можам гэтае памяшканне выкарыстоўваць як краму, таму што да гэтага часу, нават пасля таго, як мы перарабілі ўсю пажарную сістэму, яго не прымаюць. Проста МЧС яго не прымае, не дазваляе выкарыстоўваць для рознічнага гандлю. Гэта першае. Другое, больш за 200 пасылак да гэтага часу уже 5 месяцаў ляжаць на мытні і не выпускаюць з Беларусі. Нават самае цікавае, што не выпускаю у Расію выпускаюць, таму што мытны звяз, а ў краіны, праз якія праходзіць мытны кантроль, туды не выпускаюць. Я таксама хадзіў, сустракаўся, тлумачыў, што гэта неправільна. Сказалі: ждите, чакайце, по гэтай сітуацыі чакаем, по МНСу ўжо колькі месяцаў чакаем, пасля ўсё забралі, зноў чакаем. І фактычна мы апынуліся ў сітуацыі, калі увесь ресурс, увесь наш, так бы мовіць, абаротны капітал, абаротныя сродкі, яны засталіся ў прадукцыі, але прадукцыю, якую у нас забралі. І зараз зноў укладаць грошы, выпускаць новы асартымент, і фактычна ты грошай няма. Трэба ў кагосьці пазычаць, браць крэдыты, і ты возьмеш, адчыніш, зноў пачнеш працаваць, зноў прыйдуць, забяруць. І просто, ну, гэта такое пастаяннае вымыванне сродкаў, і добра, каб нейкі лёс быў зразумелы, што з гэтай прадукцыі далей будзе. Ну і другое, гэта... То есть атрымліваецца, што, вот, да прыкладу... Нам ніхто не прыйшоў, сказаў: все, закрывайцесь. Такого не было. Просто усімі дзеяннямі супраць нас яны як бы давялі да таго, што мы не можам працаваць, быць рэнтабельнымі. То бок, нават калі уявіць сабе, што вот як інтэрнэт-крама,
Ну грубо кажучы, там які-небудзь там як там Алиэкспрэс ці там Вальберес, вот вы працаваць не зможаце. Мы можам, напрыклад, адчыніцца як інтэрнэт-крам, але для гэтага трэба зноў закупіць, вырабіць усю прадукцыю, таму што ўсю прадукцыю у нас забралі. Па-другое, адпаведна, трэба яе недзе скласці на нейкім складзе. Трэба зняць новае памяшканне, арендаваць яе, складваць. Другое, вытворцы. Да большасці вытворцаў, з якімі працавалі, гэта усе вытворцы ў Беларусі. Мы ж не самі ўсё рабілі, а замаўлялі там з рознымі кампаніямі працавалі. Яны таксама зараз баяцца з намі працаваць, таму што у тым ліку з праверкамі, з размовамі, з выклікамі прыйшлі і да іх. І яны кажуць: да, что-то вы стрёмные какие-то ребята, Сымбальбай, типа, и большасць вытворцаў, я ўпэўнены, што будуць баяцца з намі працаваць. Ну і па-другое, мы часткі з іх яшчэ вінныя грошы за той тавар, таму што мы з яго нічога не зарабілі, нам адгрузілі, разлічыцца з імі за тое, што ёсць, зараз фактычна не можам, таму што ў нас няма ніякага прыходу прыбытку. І трэцяе, гэта сімвалы: БЧБ, бел-чырвона-белы сцяг і пагоня. То бок усе гэтыя падзеі канца студзеня, калі да ўсіх прыходзілі, гэта ў першую чаргу прыходзілі з-за гэтых сімвалаў. І ясна далі зразумець усім па Беларусі, што да, няма ніякага дакумента і зараз да гэта часу закона, які забараняе гэтыя сімвалы рэалізоўваць, але калі няма закона, які забараняе гэтыя сімвалы рэалізоўваць, значыць, мы будзем вам усім пісаць пікетаванне. І да, мяне гэта больш за ўсё ўразіла, што кубак з пагоняй у краме стаіць на вітрыне, і гэта пікетаванне. Это выказванне грамадскай пазіцыі а-ля пікетаванне. Да. І таму фактычна асуджаюць уже не за сам факт камерцыйнай дзейнасці, а за праз камерцыйную дзейнасць выказвання нейкай грамадскай пазіцыі. І ну і псіхалагічны стан супрацоўнікаў, калі дзве нашыя дзяўчыны 15 сутак плюс трое, 18 сутак, бо яны трое сядзелі, яшчэ 15 далі, тыя трое не ўлічылі. 18 сутак на падлозе у холадзе, без матрасаў, без гігіенічных сродкаў. Гэта катаванне, да, і супрацоўнікі цудоўна разумеюць, што зноў жа могуць прыйсці другі, трэці раз, і пасля такіх катаванняў нічога ўжо на самой справе не хочацца, да, і тут таксама маральна-псіхалагічны стан, бо заробкі у нас не супер вялікія былі, да, а фактычна, акрамя таго, што ты працуеш на кампанію, ты яшчэ ўвесь час у стрэсах, што можаш за тое, што ты працуеш, яшчэ і апынуцца ў такіх жудасных умовах. А дзяўчаты сапраўды на Акрэсціна знаходзіліся ў жудасных умовах. Двое былі ў Жодзіна, там усё было больш цывілізаванае, распавядалі, а вось двух пакінулі на Акрэсціна, і там умовы былі жудасныя. Ну і вось атрымліваецца, што хочаш не хочаш, але трапіў Сымбальбай у такую сітуацыю, што вымушана спыніў сваю дзейнасць. Вось гэта спыненне, яно канчатковае сапраўды, вот як было абвешчана у вас на сайце, у тэлеграм-канале вашым. Дарэчы, подписывайтесь на тэлеграм Сымбальбай, кампаніі годна, там шмат цікавай інфармацыі па-ранейшаму, але сапраўды канчаткова ўсё. Ну, глядзіце, каб у нас быў, скажем, нейкі інвестар, які даў нам, не ведаю, $100 000 і сказаў: хлопцы, працуйце, усе рызыкі можаце не вяртаць, можаце рызыкаваць, рабіць, і я гэтыя грошы назад у вас не папрашу. Які інвестар даў, і мы спакойна можам гэтыя грошы укладаць і ведаць, што у любы момант яны могуць быць арыштаваныя, заблакаваныя ці забраная прадукцыя. Можна было спрабаваць. А калі ў нас такога інвестара няма, і мы ўсё рабілі за сродкі з прыбытку ад дзейнасці, то просто ну, цяжка працаваць. Таму мы, ясна, што я просто
Таму мы знайшлі такі мінімальны спосаб, каб працягнуць мінімальную працу і захаваць весці гаспадарчую дзейнасць кампаніі, каб не ліквідаваць кампанію, а гаспадарчую дзейнасць весці. І прыдумалі фактычна тры механікі працы. Першае, гэта мы частку тавараў, якія раней былі рэальнымі, гэта кніга «Беларуская нацыянальная ідэя», гэта маляванка «Антыстрэс. Мая радзіма Беларусь», гэта лічбаваныя вектарныя файлы той жа вышымайкі, азбукі беларускага арнаменту, такіх культавых нашых дызайнаў, мы іх выклалі ў фармаце PDF, і кожны жадаючы можа іх набыць там за сімвалічную суму 5 рублёў ці там любую, якую не шкада заплаціць за гэты тавар. І такім чынам можна набываць гэтыя тавары афіцыйна праз наш сайт з аплатай карткай, і сродкі, якія мы будзем з продажу гэтых рабіць, мы будзем там траціць на тыя гаспадарчыя патрэбы, якія ўсё адно застаюцца для вядзення кампаніі. Другое, у нас ёсць YouTube канал, у нас ёсць там спонсарская падпіска, і мы прадукавалі больш, зараз менш, будзем зноў прадукаваць больш контенту. Можна падпісвацца на наш YouTube праз спонсарскую падпіску і такім чынам падтрымліваць нас. Ну і трэці кірунак – гэта реклама. Мы за гэтыя 7 гадоў даволі добра раскруцілі нашы сацыяльныя сеткі. Гэта 8 паблікаў у розных сацыяльных сетках з агульнай аўдыторыяй там каля 300 000 чалавек, і мы далей будзем весці і больш ужо расказваць пра нейкія грамадскія падзеі, пра культурныя падзеі, рабіць гістарычны контент. І вось у гэтым кірунку будзем працягваць, таму што аўдыторыя вялізная, і яны чакаюць. Плюс вялізная колькасць контенту, які ствараюць самі людзі, і там карцінкі, відэа, і просяць, каб мы пашыралі праз наши аккаунты. Вось гэтыя кірункі, якімі мы можам зараз пакуль займацца легальна і больш-менш бяспечна. Наконт вяртання у камерцыйны, то бок фактычна, калі з'яўляўся Сімбальбай у 2014 годзе, такое з'явілася акно магчымасцяў было. Чаму з'явіўся Сімбальбай? Таму што было акно магчымасцяў. Да гэтага там са з'яўленнем у 2011 годзе арцядзібы першыя з 11 па там пачатак 2014 года нам жылося нелёгка. Я чаму не стрэсую наконт пераездаў, таму што першыя там 3-4 гады арцядзіба 5 разоў пераязджала, і пераязджала не па сваёй волі, таму што там скасавалі дамову, там апячаталі памяшкання, там прыехалі з праверкай, і мы так 8 месяцаў тут пераехалі, але мы адстаялі права на існаванне. І тады, памятаю, у 2014 годзе быў першы наш пераезд ужо па ўласнай волі, калі нас не выгналі, мы самі арендавалі памяшканне ў маскоўска-венскім гандлёвым цэнтры, і там вось 3-4 гады былі, пасля ўжо пераехалі на Машэрова 18. Вось адтуль на Машэрова 18 таксама па ўласнаму жаданню пераязджалі. І вось у той час рэальна мы рабілі, што хацелі. І нейкая была, можа быць, можна сказаць, што нейкая лібералізацыя было. І фестывалі рабілі вялікія, і камерцыйную дзейнасць развівалі, і за БЧБ і пагоню не чапалі. І сапраўды за гэтыя 7 гадоў мы ого-го колькі зрабілі ўсяго. А зараз атрымліваецца зноў акно магчымасцяў зачынілася, і я ўпэўнены, што ўсё ж такі і вы, Зміцер, і я, так бы мовіць, шмат чаго бачылі, і гэтыя хвалі, яны заўжды адбываліся. Выбары, 2 гады проста депрэсіі, да, пасля неяк зноў нешта ажывае, адкат адбываецца. І таму я ўпэўнены, што хутка вось гэтая хваля, яна зноў пойдзе. Кампраміс уладзе з грамадствам у любым выпадку, калі яны там самастойна не сыдуць, трэба будзе шукаць. І я заўжды казаў, што мы не ворагі сваёй краіне, не ворагі. І у любым выпадку прыйдзе момант, калі зноў скажуць:
А можа быць яны не такія страшныя, а можа быць яны нешта рабілі карыснае і тут там зноў з Расіі нейкія пачнуцца і тут уже быў уже час, калі прапаганда там расійская ногу у нас там мяне Матольку і Пальчыса называлі як бацькіны нацыяналісты, ўжо было чуть ли не даходзіла до таго, што казалі: о, так яны ж типа там на рэжым працуюць, бо рэжым ім дазваляе тут маладыя нацыяналістычныя воўкі Лукашэнкі. Тип таго было, да. І для нас гэта было заўжды смешна, тому што, ну, ребята, як бы мы тут столькі разоў нас білі за ўсё, што мы робім. І тут казаць, а зараз быў такі час, калі, здаецца, прапагандзе і дзяржаве было і в прынцыпе на руку, што мы нешта робім. Зараз ужо апынуўся час, што не, зноў яны небяспечныя, яны пагроза, не ведаю чаму, нельга. Ну і таму як бы гэта не новае, і я моцна не перажываю і веру, што і акно магчымасцяў зноў з'явіцца, і можа быць не акно, а проста распахнуцца дзверы. Таму все будзе добра. Вот я здзіўляюся гэтым людзям, якія ўсё ж такі знаходзяцца, цытую, не буду нават нік называць, не прачытаю, на мове оригинала. В 2018 году вы с Дашкевичем на 25 марта организовали танцы в загончике, когда Статкевич предлагал полноценный марш. Ну что, дотанцевались? Ну, по-першае, спадар-комментатор, не с Дашкевичем, а с Матольком и Пальчисом. По-другое, а вы у загончик не пошли, а пошли со Статкевичем на полноценный марш? Ці на канапе сядзелі і страчылі каментарчыкі. А па-трэцяе, той, хто прыйшоў в загончик, ён бы ў любым выпадку не пайшоў на марш Статкевіча. Так што тут давайте спрэчкі гэтыя пакінем іншым. Ну, калі Паша хоча... Ну, я могу сказаць, што тая падзея, она была мега натхняльная. То бок мы... Гэта быў такі першы крок да тых падзей, у тым ліку і 20-го года, калі мы ужывую убачылі, як нас шмат, якія мы прыгожыя, якія мы пазітыўныя, і што мы можам нешта рабіць разам. То бок гэта было момант такога натхнення і сапраўднай веры ў сябе, у грамадства. І таму я абсалютна не падзяляю такіх меркаванняў і я думаю, што і спадар Статкевич таксама не падзяляе вось такіх меркаванняў. Ну, ведаеш, Белаус з Пальчысам і Матолькай не заганяў усіх у загончык і не забараняў некаму ісці на маршы. Калі ласка, хочаш, рабі, на то яна і дэмакраты. Але, Паша, калі ўжо я сказаў на пачатку нашай размовы пра тое, што вот ты адзін з арганізатараў такого грунтоўнага свята, як святкавання 100годкаў БНР, сёлета нейкім чынам вырашылі далучыцца, бо я ведаю, што ўсё ж такі ёсць планы у прадстаўнікоў дэмакратычных партый падаць заяўку, паспрабаваць падаць заяўку. Вас далучылі да працэсу? Ёсць жаданне ўвогуле нешта рабіць? Ну, ведаеце, тры простыя там гісторыі. Да 17-й год мяне 25-го разгоны, 26-го мяне забіраюць на 15 сутак, калі я выйшаў там на акцыю салідарнасці з людзьмі, якіх забралі 25-го числа. Гэта ў 17-м годзе я адседзеў сваіх 15 сутак за тое, што выйшаў, і 26-го. У 18-м новая гісторыя, нам дазваляюць, там мы нават не дазваляюць, мы дамаўляемся, змаглі дамовіцца з горадам, праводзім вялікае мерапрыемства. 19-й год нам зноў не дазваляюць, таму што пабачылі, што мы можам зрабіць, які можа быць сапраўды фармат і колькі людзей збіраем, зноў не дазваляюць, але мы робім у горадні, і тады у 19-м годзе горадня была як ніколі вольная, таму што я памятаю мерапрыемства цэлы дзень, пасля шмат прыехала людзей, і
цэлы горад гуляе под белчырвона-белымі сцягамі, нікога не чапаюць вось тады 19. У барах пасля тусовкі нейкія, як бы, ну, вельмі было такое, як бы, шмат хто пасля казаў, што тады горадне нагадвала Вільню, калі вось людзі ездзілі, былі такія выезды на канцэрты беларускіх гуртоў, там Ляпісаў, Вольскага, усе там збіраліся і там 5-10 тысяч чалавек ехалі. Вось тады ў 19-м гародні. Хаця, а ў Менску нам не дазволілі, там было такое не надта масавае мерапрыемства. У 20-м годзе каранавірус мы спрабуем нешта правесці, робім у онлайн-фармаце. У выніку нам глушаць інтэрнэт і зрываюць гэты онлайн. 20-й год. 21-й мы бачым, якая сітуацыя, і я ведаю, што спадар Рыгор спрабуе атрымаць дазвол на легальнае мерапрыемства, пакуль назіраю, таму што, як бы, шчыра не веру, што яны тут раптам усіх б'юць, садзяць, а тут дазволяць праводзіць нешта. Таму, паколькі я спецыяліст, магу лічыць сябе спецыялістам у арганізацыі такіх нармальных, спланаваных, у першую чаргу легальных мерапрыемстваў, то брацца за нелегальны фармат, сам я не буду, тым больш знаходзячыся ў Беларусі. І мы больш, я думаю, што зоймемся і паспрабуем зрабіць некалькі асветніцкіх праектаў там, які будуць распавядаць, што гэта за дата і чаму яна такая важная. А правесці легальнае мерапрыемства, я думаю, што наўрад ці хтосьці нам дазволіць. На вялікі жаль, я падзяляю твоё меркаванне на гэты конт. Калі ідзе паляванне нават на штаны з бел-чырвона-белай паласой завадской, на сімволіку кубкаў у крамах, то пра што можна гаварыць, як адсвяткаваць угодкі БНР без нацыянальнай сімволікі, а дазволіць выйсці з нацыянальнай сімволікай, это ўжо... Ды і зараз, в прынцыпе, мы тады ў нас пазіцыянаванне было, што Дзень волі, БНР-100, БНР-101 гэта ў першую чаргу свята, гэта нацыянальнае свята, свята беларускай дзяржаўнасці. А зараз, мы бачым, што не да святаў. Таму я думаю, што, і зараз уже ёсць заклікі, фактычна, як у 17-м годзе на акцыі пратэсту, Таму са свайго боку будзем назіраць і будзем глядзець, якім чынам і што мы можам у гэтым плане зрабіць. Былі планы сёлета у вас правесці сваё традыцыйнае яшчэ адно мерапрыемства «Мова-фэст». З-за розных прычынаў і нават не з-за каранавіруса, а з-за вось гэтых затрыманняў, калі былі затрыманыя і супрацоўнікі крамы, потым патрапілі пад затрыманне пэўныя супрацоўнікі арт-сядзібы, якія заўсёды вы, так сказать, у альянсе такім робіце это свята, не прайшло. І от зараз Сымбальбай не працуе. Мова-фэст правесці немагчыма. Тае ж самае угодкі БНР пад вялізным пытаннем, са знакам мінус нават, я б сказаў. Увогуле, пры сённяшніх умовах, пры сённяшнім стаўленні да ўсяго беларускага, нацыянальнага у тых, хто застаўся яшчэ пры ўладзе, ці магчыма ўвогуле нейкім чынам спрабаваць прасоўваць, рэкламаваць, пашыраць усё нацыянальнае? Я скажу пра Мова-фэст. Так, мінулы год гэта быў яшчэ адзін наше дасягненне. Мы сапраўды зрабілі такое, мабыць, адно з самых вялікіх святаў, прысвечанае беларускай мове. І ў выніку пасля мы якраз паспелі да пачатку гэтай хвалі каранавірусу ў Беларусі. І за 20-й год фактычна это засталося адное такое масавае нацыянальна арыентаванае мерапрыемства. І прычым якое фінансавалі прыватны бізнес
і у тым ліку і дзяржаўны банк. То бок это была, мы показалі, што мы можам сабраць у адным месцы ўсіх людзей з рознымі поглядамі, там і дэпутатаў, і апазіцыянераў, і незалежныя СМІ, і залежныя СМІ, і розных актывістаў. То бок, ну, гэта такое было дасягненне. У гэтым годзе мы да апошняга планавалі Мова-фэст, таксама ў такім змененым больш онлайн фармаце. У нас гатовыя былі падтрымаць две буйныя беларускія кампаніі, і мы рыхтавалі, але за тыдзень да мерапрыемства Уладзе Лепяшынскай, які быў адказны за арганізацыю гэтага мерапрыемства, нечакана забралі на суткі за тое, што прыехаў выступіць на прыватным мерапрыемстве. Ну, гэта гісторыя пад Смалявічамі. І ў выніку мы вырашылі не праводзіць, ну, таму што на ім была асноўная частка працы. А наконт дат, якія што можна рабіць у гэтым годзе? Ёсць две важныя, я лічу, даты 2021 года, вакол якіх мы паспрабуем арганізаваць нейкую дзейнасць. Першае – гэта 30годдзе Рэспублікі Беларусь, таму што 5 жніўня 1991 года была абвешчана уже менавіта незалежная Рэспубліка Беларусь. Менавіта уже не БССР, а Рэспубліка Беларусь. Фактычна у жніўні спаўняецца роўна 30 гадоў незалежнай Рэспубліцы Беларусь і 30 гадоў, як яна была абвешчана незалежнай краінай пад чырвоным белым сцягам і гербам пагоні. Афіцыйная дата, афіцыйная, блізкая. Другая дата – гэта 100годдзе беларусізацыі. 1921 год, пачатак беларусізацыі ўжо ў складзе Савецкага Саюза, але залаты час для беларускай мовы, літаратуры, інтэлігенцыі, культуры, навукі залаты. То бок тады фактычна быў закладзены падмурак будавання нацыянальнай краіны, інтэлігенцыя, вялізная колькасць выбітных твораў, якія сталі класікай. Мы хочам у гэтым кірунку таксама папрацаваць, расказаць пра тую беларусізацыю, пра герою той беларусізацыі, ну і зрабіць, перанесціся на 100 гадоў і расказаць і паказаць новых герояў новай беларусізацыі праз 100 гадоў. Ну, вось такія даты. Ну, даты, да, але у каляндар афіцыйны яны як такія святочныя даты не ўнесеныя Але могуць быць інфанагодамі. Я пра тое, што для нейкай нашай дзейнасці, для нейкіх праектаў, якія вось мы будзем на бліжэйшы час планаваць. Я хацеў спытацца, наколькі верагодна, вот гледзячы на тое, як паводзяць сябе ўлады, як яны ўвогуле да грамадзянскай актыўнасці ставяцца, наколькі верагодна, што нават пад такія даты нешта дазволяць, але зазіраць так далёка ў сучаснай сітуацыі, напэўна, не варта, таму што мяняецца ўсё вельмі хутка, і што будзе да канца лета, сказаць сёння немагчыма. Ну, ва ўсіх надзея, я все адно з кім не размаўляю, хтосьці там кажа, што мне прыснілася, мне нагадалі там гадалкі, мне падказаў знаёмы вядзьмак, і ўсе кажуць, ну, гэты год усё вырашыць у Беларусі. Таму, ну, у лепшы бок. Таму ўсё ж такі я як бы не губляю надзею, што сапраўды ён да лепшага гэты год зменіць Беларусь. Ну, зноў жа, як мы гаварылі восенню тады з табой, што такія поўныя натхнення, то вось цікава будзе там сустрэцца праз паўгады і прааналізаваць гэтыя словы ў рэальнасці. Павел, на заканчэнне хацеў бы тваё меркаванне. Вот пачынаючы з таго, як колькі гадоў таму ты стварыў спачатку, ну, быў адным з заснавальнікам арт-сядзібы, і ўся гэтая дзейнасць, арт-сядзіба, Сымбаль-бай, усе вот гэтыя мерапрыемствы, якія ты арганізоўваў, гэта было ўсё на папулярызацыю ўсяго беларускага, ўсяго нацыянальнага, нашай спадчыны, нашай культуры, імкненне дапамагчы развівацца таму, што ёсць. Але вот, ну, ўсё вот как бы праца ішла, але вельмі павольна.
І вот зараз калі ты паглядзеў вот гэтыя змены ў грамадстве, калі вот ты расказваў, што колькі бел-чырвона-белых сцягоў у жніўні вы там прадавалі, бо людзі былі патрэбы, як змянілася вот ўсё ж такі сёння, нягледзячы на гэтыя пагрозы, рэпрэсіі, ўсё астатняе стаўленне да беларускасці, беларускага у беларускім грамадстве? Ну, галоўная змена, што менш трэба усім усё тлумачыць. То бок усе ўсё зразумелі. Чаму такая сітуацыя ў нас з мовай, чаму такая ў нас сітуацыя з культурай, чаму ў нас такая сітуацыя з нацыянальнымі сімваламі. То бок раней вялікай колькасці людзей гэта было проста не патрэбна, не цікава, не да гэтага. А зараз усе гэтыя падзеі ўсё проста расставілі на свае месцы і значна прасцей людзям тлумачыць, чым ты займаешься, да? І навошта ты гэта ўсё зрабіў, таму што вочы адчыніліся, адкрыліся у просто большасці беларусаў і я спадзяюся, уже ніколі не заплюшчацца. І тых жа калі мы, напрыклад, адчынялі ў 14 годзе Сімбальбай, то у мяне была прыкладна ацэнка, што мы цікавыя, ці нашая мэтавая аўдыторыя у раёне 1 мільёна чалавек. То бок ось прыкладна патэнцыйная аўдыторыя, на якую мы працуем. То бок тыя такія, якія 100% нашыя прыхільнікі или 100% людзі, якія маюць прабеларускую такую пазіцыю. Зараз жа ды і апошняя там аналітыка па прыхільніках тых же нацыянальных сімвалаў гавораць, што нас ужо па маіх ацэнках каля 4 мільёнаў. То бок за гэтыя 7-8, прыкладна 10 гадоў вось прыхільнікаў такой беларускай, сапраўднай беларускай ідэі, прыхільнікаў беларускасці, лаяльных да беларускай мовы, да нацыянальных герояў, да нацыянальнай спадчыны, да нацыянальных сімвалаў. Я зараз такіх не разумеючых усё і пазітыўна ўспрымаючых, я прыкладна ацэньваю у 4 мільёна, менавіта калі браць на тэрыторыі Беларусі. І гэта у тым ліку і паказваюць пытанні, нават калі ўзяць адно пытанне па бел-чырвона-беламу сцягу, калі мы праводзілі ў мінулым годзе вясною ссаццю, якія сімвалы вы лічыце там прыхільнікі якіх чырвона-зялёнага сцяга і вось сучаснага герба афіцыйнага ці бел-чырвона-белага сцяга і пагоні, то прыкладна да 20% было таких 100%, якія былі за бел-чырвона-белы сцяг і пагоню, каля 60 было за чырвона-зялёны сцяг і афіцыйны герб, і гэтыя 60 это былі такія фактычна, якім было ўсё роўна. Ўсё адно, ёсць нейкі сцяг, ёсць нейкі герб і ёсць. На сённяшні дзень гэтыя лічбы амаль параўняліся. І астатнія былі зусім абыякавыя. Зараз прыкладна 40/40 ужо вось прыхільнікі гэтых. І прычым, што бел-чырвона-белыя гэта такія, якія 100%, якія вось просто нашыя уже да мозгу касцей, як кажуць. А гэтыя 40, якія за чырвона-зялёны і афіцыйны, просто ёсць сімвалы дзяржаўныя і ёсць. І яны такія без актыўнай пазіцыі. І гэта таксама вынік, што фактычна ў 2 разы павялічылася колькасць, як кажуць, людзей з бел-чырвона-белымі сэрцамі. Ну што ж, я думаю, што і надалей будзе працягвацца гэты рост людзей з бела-чырвона-белымі сэрцамі, нягледзячы на ўсю прапаганду і сцвярджэнне, што бел-чырвона-белы сцяг фашысты, на з'яўленне розных артыкулаў, дзе кажуць пра тое, што Сімбальбай гэта крама у храма, дзе гандлявалі святым і нажываліся на святым
будзе мяняцца, думаю, нязменна. Ну а вам поспеху і спадзяюся, што не толькі адродзіцца крама, не толькі зможаце спакойна працаваць, але і святы зладзіце, і угодкі БНР, і мова фэст, і чарговую кнігу «Беларуская нацыянальная ідэя» разам выдадзім. Дзякуй вялікі. Павел Белавус. Дзякуй вам. Змейцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.